30 команд, у складе яких каля 600 человек. У сонечны і цёплы суботні дзень актыўныя жыхары цэнтральнага рэгіёна стартуюць у веламарафоне. Гэта мерапрыемства ўжо паспела стаць традыцыйным, але такая нагода сумна і радасная адначасова упершыню. 75 год, як наша зямля вольная ад фашысцкіх захопнікаў. Каманда Маладзішынскага раёна таксама будзе круціць педалі. Узначаліў дэлегацыю нашага рэгіёна кіраўнік Маладзішынскага раённага савета дэпутатаў Андрей Паўкшта. Здаровы лад жыцця і папулярызацыя спорту сярод моладзі напрамак прыярытэтны у нашей державе. Я думаю, сегодня все покажут не только, как все хорошо работают, но и какие все спортивные, активные, веселые, бодрые. Маршрут проходит вдоль живописного озера Нарочь, и все посмотрят прекрасные мядельские места. Команда спортивная наша принимает участие в велопробегах уже постоянно. Ежегодно мы участники. Несколько раз мы были в лидерах. На сегодняшний день мы постараемся все-таки получить первое место. Спортивная жизнь в облпотребсоюзе у нас всегда на первом месте. Молодежь, которая приходит, постоянно занимается, особенно на вело. Закупили велосипеды, 20 велосипедов закуплено для правления. Такие же рекомендовано в районные потребительские общества. И вот сегодня мы здесь, на прекрасной Мядельской земле. Велазаезд пачынаецца ад дзіцячага аздараўленчага лагера Зубраня. На свяце ганаровыя гости, у ліку якіх старшыня Минского областного совета депутатов Наталья Якубицкая. Я считаю, что сегодня у нас очень важное и значимое мероприятие, потому что спорт – это всегда здоровье. И я призываю, чтобы все занимались спортом, вовлекали в спортивное движение окружающих и особенно нашу молодежь. В этом году Мядельщина стала самым красивым, самым уютным и самым благоустроенным городом, значит, и заняла первое место на республиканском конкурсе. Поэтому я желаю, чтобы у нас на Минщине вот все города такие были уютные для проживания наших жителей, комфортные. Старшыня областного совета депутатов таксама у ліку удзельнікаў. Яна узначаліла колонну Минской в области. Пэўная фізічная падрыхтоўка і вытрымка – тыя ўласцівасці, якія патрэбны веласіпедыстам. У якасці спартыўных аматараў сёння выступаюць супрацоўнікі падраздзяленняў Мінскага аблвыканкама, апаратаў гарвыканкамаў і райвыканкамаў, старшыні раённых і гарадскіх саветаў дэпутатаў, падраздзяленняў сілавых структур, а таксама арганізацый, прадпрыемстваў і грамадскіх аб'яднанняў. Працягласць шляху складае 31 кіламетр па шашы і перасечанай мясцовасці, але галоўная ідэя не толькі спартыўны лад жыцця, а яшчэ даніна памяці загінулым падчас Вялікай Айчыннай вайны. А таму маршрут пролягаў па месцах баявой славы. Ровары прыпынілі каля абеліска партызанам і партызанкам паблізу вёскі Мінчакі. Удзельнікі ўсклалі кветкі героям, што аддалі свае жыцці за нашу краіну і ушанавалі светлую памяць хвілінай маўчання. Фініш-тур адбыўся на гарадскім пляжы Мядзела. Тут велааматары спыніліся і падзяліліся ўражаннямі ад паездкі. На самом деле с поддержкой доехать было очень легко. Где-то под горочку, конечно, кому-то чувствовалось какое-то усилие. Но на самом деле была поддержка, были пит-стопы. Пробег прошел так, очень хорошо, планомерно. Очень впечатляюще получилось, очень много эмоций. Это действительно круто, когда кто-то едет, поддерживает кого-то, кто-то поет. На пит-стопах махают флажками, нас везде встречали, было очень приятно. Але на гэтым веламарафон не завершыўся. Пасля удзельнікі пазнаёміліся з невялічкім, але жывапісным горадам Мядзел, а вечарам гасцей чакала канцэртная праграма. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский з Мядзела спецыяльна для МКТБ.